Больш за 100 гадоў таму Язэп Варонка, былы старшыня і народны сакратар БНР, эміграваў у Амерыку. Лёс Варонкі, які падпісаў трэцюю устаўную грамату і хацеў стварыць незалежную Беларусь, быў драматычным. Ён так і не дачакаўся свабоды для беларускага народа. Большасць яго паплечнікаў была рэпрэсаваная і забітая савецкім рэжымам, а сам ён быў вымушаны жыць за 1000 кіламетраў ад радзімы. Цікава, што драматычны і трагічны лёс напаткаў нават карабель, на якім Варонка плыў у Злучаныя Штаты. Мяне завут Наста, гэта палатно, і сёння мы расказваем пра карабель «Парыж», на якім больш за 100 гадоў таму Язэп Варонка эміграваў у Амерыку. У 1923 годзе былы старшыня і народны сакратар замежных спраў БНР Язэп Варонка эміграваў з Літвы ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён быў адным з 3 падпісантаў трэцяй устаўной граматы БНР, які не пацярпеў ад савецкіх рэпрэсій. Сакратар ваенных спраў Кастусій Завітаў загінуў пасля Другой сусветнай вайны пасля таго, як яго затрымалі супрацоўнікі СМЕРШ. Сакратар гаспадаркі Янка Серада знік падчас Другой сусветнай вайны, калі яго вызвалілі з савецкага лагера. Кіраўнік справамі ўрада БНР Лявон Заяц памёр у турме падчас паўторнага арышту чэкістамі. Сакратар юстыцыі Яфім Бялевіч загінуў у савецкім лагеры. Сакратар асветы Аркадзь Смоліч быў расстраляны. Сакратар апекі Палута Бадунова расстраляная ў Мінску і пахаваная ў Карапатах. Сакратар пошты і тэлеграфу Александр Карабіч знік без вестак у 20-е гады. Акрамя Варонкі эміграваць змаглі Тамаш Грыб і Пётр Крачэўскі. Абодва памерлі ў эміграцыі ў Празе. На 1923 год у Язэпа Варонкі было літоўскае грамадзянства. Ад 1918 года ён жыў і працаваў у Літве. У карабельным маніфесце, у якім пазначаліся некаторыя біяграфічныя дэталі пасажыраў, можна заўважыць, што нацыянальнасць Варонкі літовец. Хутчэй за ўсё, такія дадзеныя браліся супрацоўнікамі карабельных кампаній з пашпартоў, а не запытваліся ў саміх пасажыраў. Дзякуючы карабельнаму маніфесту вядома, што Язэп Варонка адразу збіраўся ў Чыкага. Там ён пражыў у эміграцыі да канца жыцця. Таксама пазначана, што ў Коўне, літоўскай сталіцы на той час, заставалася жонка Язэпа. Цікава, што Язэп Варонка афіцыйна ажэніцца толькі ў 1932 годзе у Чыкага з Марыяй Пятроўскай. У 1923 годзе Язэп Варонка пакінуў Літву і прыбыў у Францыю. У французскім партовым горадзе Гаур ён чакаў карабель «Парыж», які і адвёз былога старшыню народнага сакратарыята БНР у Амерыку. Парыж, які адвёз Варонку ў эміграцыю, меў трагічны і драматычны лёс. Карабель пачалі будаваць яшчэ перад Першай сусветнай вайной, але не змаглі спусціць на воду праз баявыя дзеянні. Пасля будаўніцтва карабель стаў адным з найбуйнейшых французскіх лайнераў. У 1916 годзе Парыж спусцілі на воду, але не выкарыстоўвалі яго да 19 года. У тым жа годзе карабель пачалі дабудоўваць. Першы трансатлантычны рэйс быў здзейснены толькі ў 1921. Карабель адправіўся з Гаўра ў Нью-Йорк. Першы сур'ёзны інцыдэнт з Парыжам адбыўся ў 1927 годзе ў нью-йоркскім порце. Парыж сутыкнуўся з нарвежскім караблём, які стаяў на якары. У сутыкненні загінулі 6 нарвежскіх маракоў, а віну склалі на каманду Парыжа. Яшчэ праз 2 гады, у 1929 годзе, Парыж сеў на мель у порце Нью-Йорка. Карабель змаглі падняць амаль праз 2 дні. Праз 2 тыдні пасля гэтага здарэння карабель адплыў у Еўропу ля Эдыстонскіх скал у некалькіх дзесяткаў кіламетраў ад берагоў Великабрытаніі. Парыж зноў сеў на мель. Карабель зноў паднялі з мелі, а пасажыраў давезлі да бліжэйшага партавога горада на шлюпках. Прыгоды карабля ў 29 годзе працягнуліся ўжо ў Францыі, калі Парыж стаяў у порце Гаўра. Там здарыўся пажар. Карабель быў моцна пашкоджаны і рамонт працягваўся паўгода. У 1939 годзе Парыж стаў у Гаўры на перапынак. У пякарні карабля здарыўся буйны пажар, які пажарныя змаглі ў хуткім часе патушыць. За пажару загінула 2 членаў экіпажу, а на наступны дзень пасля гэтага інцыдэнту карабель перакуліўся з-за вялікай колькасці вады, якую пажарныя выкарысталі для тушэння.
Здарэнне з Парыжам выклікала яшчэ большае разбурэнне. Пасля частковага затаплення Парыжа выхад з доку быў заблакаваны для карабля «Нармандыя», які перакуліўся і патануў на месцы. Пасля Другой сусветнай вайны нямецкі лайнер «Еўропа» быў перададзены французам у якасці кампенсацыі за Нармандыю. «Еўропу» перайменавалі ў «Ліберté». Калі «Ліберté» рамантавалі ў Гаўры, то падчас шторму карабель сарвала з якараў і кінула ў напалову затоплены Парыж. Рэшткі Парыжа знаходзіліся ў гаўрскім порце да 1947 года. Пазней іх паднялі і разабралі на часткі. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Гэта палатно далей яшчэ цікавей. Пакуль!